Сям'я выхоўвае 5 дзяцей. Старэйшаму 15, а малодшым двайняткам няма яшчэ і 2 гадоў. У меня трудностей нету, я справляюсь. Вот. Бывает, да, там иногда, что по урокам, сейчас же такая программа просто идет, но помогает старший сын, младший, вот. А чтобы трудностей нет у нас, мне кажется, так. Если они где-то и есть, то мы их не замечаем. За любячай маці надзейнае плячо бацькі, які з'яўляецца апорай і падтрымкай, беражліва засцерагае мір і спакой сваіх блізкіх. Яго жыццёвыя каштоўнасці сфарміраваліся яшчэ ў дзяцінстве. Я вырос тоже в многодетной семье. Нас было 3: брат старший и сестра младшая. Брат на пару лет старше, сестра на пару лет младшая. Ну и тоже как-то так думал, хотел тоже, чтобы было минимум 3. Дзеці кажуць, іх мама увасабленне дабрыні, пяшчоты і бязмежнай любові. Яны адчуваюць яе пастаянны клопат і лічаць сваім лепшым сябрам. Наша мама самая лучшая женщина на свете. Мы ее очень любим и ценим. Она у нас самая лучшая на свете. Моя мама ласковая, хорошая, милая, добрая. Моя мама самая добрая, милая, красивая и самая-самая лучшая на свете. Мы ее все любим и ценим любой ценой. У Гомельскай вобласці пражывае 930 сем'яў, якія выхоўваюць 5 і больш дзяцей. Дзяржава аказвае ім усебаковую падтрымку. Гэта ў прыватнасці грашовыя выплаты, прадастаўленне сямейнага капіталу, сацыяльнае абслугоўванне, а таксама дзяржаўная дапамога ў будаўніцтве жылля.